Добрый дзень, паважаныя гледачы. Вельмі рада вас вітаць. Меня зовут Святлана, калі вы яшчэ не ведаеце, так? Сёння мы з вами будзем пісаць дыктант «Навальніца» для 9 класа. Навальніца. Зараз, калі ласка, уважліва слухайце, а потым пачнем пісаць. Сёння з раніцы свяціла сонца. Усё, здавалася, прадказвала добрае, устойлівае надвор'е да самага вечара. Раптам у ясным небе з'явіліся белыя воблачкі, якіх становіцца ўсё больш. Сярод белых воблачкаў можна цяпер заўважыць і цёмна-шэрыя. Сонца схавалася. Дзесьці ўдалечыні пачуліся глухія раскаты грому. Неўзабаве яны наблізіліся, зрабіліся больш гучнымі і працяглымі. Птушкі недзе пахаваліся. Неба тым часам зусім пацямнела. Завалаклося цяжкімі і змрочнымі хмаркамі. Яны праглынулі апошні невялікі прасвет і цяпер непадзельна пануюць над возерам. Аднекуль павеяў лёгкі струменьчык холаду. Зашамацелі дрэвы. Нечакана наляцеў шалёны парыў ветру, сосны пахіснуліся і застагналі. Па зямлі імкліва пакаціліся, абганяючы адна адну, сасновыя шышкі. Сціхнуўшы на хвіліну, вецер накідваецца на дрэвы з новай сілай, яшчэ больш злосна і непрымірыма. Пайшоў дождж. Спачатку быццам неахвотна, невялікі, рэдкі, асобнымі кроплямі. Потым усё часцей і часцей. Дождж перайшоў у лівень. І так, пачынаем пісаць з чырвонага радочка першы сказ. Сёння з раніцы свяціла сонца. Сёння з раніцы свяціла сонца. Правяраем. Сёння з раніцы свяціла сонца. Усё, здавалася, прадказвала добрае, устойлівае надвор'е да самага вечара. Усё, здавалася, прадказвала добрае, прадказвала добрае, устойлівае надвор'е. Устойлівае надвор'е да самага вечара. Правяраем. Усё, здавалася, прадказвала добрае, устойлівае надвор'е да самага вечара. Раптам у ясным небе з'явіліся белыя воблачкі, якіх становіцца ўсё больш. Раптам у ясным небе з'явіліся белыя воблачкі. З'явіліся белыя воблачкі, якіх становіцца ўсё больш. Правяраем сказ. Раптам у ясным небе з'явіліся белыя воблачкі, якіх становіцца ўсё больш. Сярод белых воблачкаў можна цяпер заўважыць і цёмна-шэрыя. Сярод белых воблачкаў Сярод белых воблачкаў можна цяпер заўважыць можна цяпер заўважыць і цёмна-шэрыя. І цёмна-шэрыя. Сярод белых воблачкаў можна цяпер заўважыць і цёмна-шэрыя. Сонца схавалася. Сонца схавалася. Сонца схавалася. Чырвоны радок. Дзесьці ўдалечыні пачуліся глухія раскаты грому. Неўзабаве яны наблізіліся, зрабіліся больш гучнымі і працяглымі. Чырвоны радок. Дзесьці ўдалечыні Дзесьці ўдалечыні пачуліся глухія раскаты грому. Пачуліся глухія раскаты грому. Неўзабаве яны наблізіліся. Неўзабаве яны наблізіліся. Зрабіліся больш гучнымі і працяглымі. І працяглымі. Правяраем сказ. Дзесьці ўдалечыні пачуліся глухія раскаты грому. Неўзабаве яны наблізіліся, зрабіліся больш гучнымі і працяглымі. Птушкі недзе пахаваліся. Новы сказ. Птушкі недзе пахаваліся. Птушкі недзе пахаваліся. Неба тым часам зусім пацямнела, завалаклося цяжкімі і змрочнымі хмаркамі. Неба тым часам Неба тым часам зусім пацямнела. Завалаклося цяжкімі і змрочнымі хмаркамі. Проверяем. Неба тым часам зусім пацямнела, завалаклося цяжкімі і змрочнымі хмаркамі. Яны праглынулі апошні невялікі прасвет і цяпер непадзельна пануюць над возерам. Птушкі недзе пахаваліся, было предложение. А. Угу. Все поняла. Зразумела? Да. Птушкі недзе пахаваліся, гэта адзін сказ. Неба тым часам зусім пацямнела, завалаклося цяжкімі і змрочнымі хмаркамі. Гэта другі сказ. Дзякую. Яны праглынулі апошні невялікі прасвет і цяпер непадзельна пануюць над возерам. Яны праглынулі Яны праглынулі апошні невялікі прасвет, прабачце. Апошні невялікі прасвет. І цяпер непадзельна пануюць над возерам. Яны праглынулі апошні невялікі прасвет і цяпер непадзельна пануюць над возерам. Аднекуль павеяў лёгкі струменьчык холаду. Зашамацелі дрэвы. Аднекуль павеяў. Аднекуль павеяў лёгкі струменьчык холаду. Лёгкі струменьчык холаду. Зашамацелі дрэвы. Зашамацелі дрэвы. Правяраем сказ. Аднекуль павеяў лёгкі струменьчык холаду. Зашамацелі дрэвы. Нечакана наляцеў шалёны парыў ветру, сосны пахіснуліся і застагналі. Нечакана наляцеў Нечакана наляцеў шалёны парыў ветру. Сосны пахіснуліся Сосны пахіснуліся і застагналі. Правяраем. Нечакана наляцеў шалёны парыў ветру, сосны пахіснуліся і застагналі. Па зямлі імкліва пакаціліся, абганяючы адна адну сасновыя шышкі. Па зямлі імкліва пакаціліся, абганяючы адна адну сасновыя шышкі. Правяраем. Па зямлі імкліва пакаціліся, абганяючы адна адну сасновыя шышкі. Чырвоны радок. Сціхнуўшы на хвіліну, вецер накідваецца на дрэвы з новай сілай, яшчэ больш злосна і непрымірыма. Чырвоны радок. Сціхнуўшы на хвіліну, Сціхнуўшы на хвіліну, ветер накідваецца на дрэвы з новай сілай. Яшчэ больш злосна і непрымірыма. Непрымірыма. Проверяем сказ. Сціхнуўшы на хвіліну, ветер накідваецца на дрэвы з новай сілай. Яшчэ больш злосна і непрымірыма. Чырвоны радок. Пайшоў дождж. Спачатку быццам неахвотна, невялікія, рэдкія, асобнымі кроплямі. Чырвоны радок. Пайшоў дождж. Пайшоў дождж. Спачатку быццам неахвотна. Спачатку быццам неахвотна. Невялікія, рэдкія. Невялікі і рэдкі, асобнымі кроплямі. Правяраем сказ. Пайшоў дождж, спачатку быццам неахвотна, невялікія, рэдкі, асобнымі кроплямі. Потым усё часцей і мацней. Потым усё часцей і мацней. Потым усё часцей і мацней. Апошні сказ. Дождж перайшоў у лівень. Дождж перайшоў у лівень. Дождж перайшоў у лівень. Правяраем дыктант. Навальніца. Сёння з раніцы свяціла сонца. Усё, здавалася, прадказвала добрае, устойлівае надвор'е да самага вечара. Раптам у ясным небе з'явіліся белыя воблачкі, якіх становіцца ўсё больш. Сярод белых воблачкаў можна цяпер заўважыць і цёмна-шэрыя. Сонца схавалася. Дзесьці ўдалечыні пачуліся глухія раскаты грому. Неўзабаве яны наблізіліся, зрабіліся больш гучнымі і працяглымі. Птушкі недзе пахаваліся. Неба тым часам зусім пацямнела, завалаклося цяжкімі і змрочнымі хмаркамі. Яны праглынулі апошні невялікі прасвет і цяпер непадзельна пануюць над возерам. Аднекуль павеяў лёгкі струменьчык холаду, зашамацелі дрэвы. Нечакана наляцеў шалёны парыў ветру, сосны пахіснуліся і застагналі. Па зямлі імкліва пакаціліся, абганяючы адна адну, сасновыя шышкі. Сціхнуўшы на хвіліну, вецер накідваецца на дрэвы з новай сілай, яшчэ больш злосна і непрымірыма. Пайшоў дождж, спачатку быццам неахвотна, невялікі і рэдкі, асобнымі кроплямі. Потым усё часцей і мацней. Дождж перайшоў у лівень. Дзякуй за ўвагу. Я спадзяюся, вы напісалі дыктант добра. Зараз можаце адкрыць у зборніку старонку 114 і праверыць свае поспехі. Ці пасля гэтага відэо у каментах будзе фотаздымак з гэтым дыктантам. Усяго добрага, да пабачэння.